Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Похвалений Ісус Христос, вітаю вас сердечно, наші дорогі радіослухачі. І як кожную п'ятницю, так само і сьогодні, зустрічаємося у нашій студії з ксяндзом Дмітрієм Пухальскім для того, каб паразмаўляць менавіта на тему кананічнага права. Похвалений Ісус Христос. Навеки вечныя. Узгадаю толькі вам, дарагія нашыя радыёслухачы, што гэтая праграма, яна ідзе ў прамым эфіры, а гэта азначае, што кожны з вас мае гэтую магчымасць патэлефанаваць да нас у эфір, патэлефанаваць да нас у студыю, дзеля таго, каб, быць можа, нешта запытацца, быць можа, нешта таксама сказаць, альбо распавесці, дзеля таго, каб разам ствараць гэтую праграму, бо вельмі шмат людзей, яны у сваім жыцці, маючы гэтую сустрэчу з тымі абавязкамі, якія накладае на іх касцёл, вельмі часта не ведаюць як, што, калі, навошта і так далей, і так далей. І таму сёння ёсць гэтая магчымасць. Хацеў бы таксама узгадаць, што мы сёння працягваем далей нашу размову на тэму таго сакраменту, святога сакраменту, якім з'яўляецца сакрамент Еўхарыстыі. Я бы папрасіў толькі ксяндза Дмітрыя узгадаць ужо аб тым, аб чым мы казалі. Сапраўды, гэты сакрамент вельмі, пра яго мы гаворым ужо вельмі доўга, бо ёсць аб чым пагаварыць. Сапраўды, з Еўхарыстыяй звязана вельмі многа. Мы казалі і аб распарадчыку Найсвяцейшай Еўхарыстыі, і аб удзеле ў Найсвяцейшай Еўхарыстыі. Таксама минулы раз было пытанне нашага радыёслухача, якія мінімальныя патрабаванні могуць быць для таго, каб цэлебраваць святую імшу. То есть мы казалі, што павінен перадусім быць святар, таксама павінен быць віно, кропелька вады хаця бы, і хлеб не квашаны, на якім згодна з традыцыяй лацінскага касцёла цэлебруецца святая імша. І яшчэ, можа, таксама казалі пра час і месца Еўхарыстыі, дзе яна можа цэлебравацца, калі яна можа цэлебравацца. І мінулую нашу перадачу мы прысвяцілі культу Найсвяцейшай Еўхарыстыі. Ужо менавіта не размаўлялі аб самой святой імшы, толькі размаўлялі аб Еўхарыстыі, якая знаходзіцца ў нашых касцёлах, аб нормах, якія датычаць табернакулю, дзе яна захоўваецца, калі адбываецца выставенне Найсвяцейшага сакраменту, якім чынам вернікі павінны адароўваць Найсвяцейшы сакрамент, якім чынам святары павінны адчыняць касцёл, дзе знаходзіцца Найсвяцейшы сакрамент, некалькі гадзін у дзень павінен быць адчынены, каб вернікі маглі прыйсці і памаліцца перад жывым Христом, прысутным у Еўхарыстыі. І сёння хацеў бы яшчэ задаць пытанне таксама па сутнасці на тэму Еўхарыстыі, адносне такой рэчы, якая, мне здаецца, важная, якая нас чакае у бліжэйшую будучыню. Гэта працэсія з Найсвяцейшым сакраментам. Ці можна распавесці некалькі такіх фактаў ці абавязкаў адносне менавіта працэсіі? Бо я памятаю такую сітуацыю, калі здарылася такая рэчаіснасць, калі адбывалася працэсія, святар узяў манстранцыю, выходзіць, і там яго ўвесь час нехта ззаду пробуе пацягнуць, а ён увесь час адбіваецца, а пазней яму кажуць: «Пана Езуса забыліся». Выйшла працэсія, а забыліся ў манстранцыю пана Езуса ўставіць. Так калі можна рабіць гэтыя працэсіі? Ці можна рабіць гэтыя працэсіі? Як яны павінны выглядаць? Як часта яны павінны быць? Альбо як часта не павінны быць? І што людзям у гэтым моманце рабіць падчас працэсіі? Бо сустрэўся таксама з такім звычаем, што па сутнасці выходзіць толькі служба літургічная, усе людзі чакаюць у касцёле замест таго, каб пайсці па працэсіі, і пазней радасна спяваюць тады, калі працэсія вяртаецца. Сапраўды, што датычыць працэсіі, тут ужо больш можа дзейнічаць прадпісанне літургічнае, чым кананічнае. Але разам з тым варта ўзгадаць, ёсць такі канон 944, які гаворыць, што там, дзе пасуджэнне дэцызіяльнага біскупа гэта будзе магчыма, то для публічнага сведчання пашаны Найсвяцейшай Еўхарыстыі, асабліва ўрачыстасць цела крыві Христовых, трэба арганізаваць працэсія, якая праходзіць па вуліцах і дарогах.
Вось то хіба адзіны канон, які гаворыць аб магчымасці арганізацыі працэсам, і далей паўнамоцтвам дэцызіяльнага біскупа з'яўляецца выдаваць распараджэнні, якія павінны забяспечваць удзел у такіх працэсе і іх годнасць. Да, то есть мы бачым, што так сапраўды кодекс кананічнага права як такі закон адзіны для ўсяго касцёла, менавіта тое, што тычыць працэсіі, вось гэтую дзялку, скажем так, аддае ў распараджэнні мясцовым біскупам. Так, бо сапраўды традыцыя працэсіі ў касцёле вельмі даўняя, яна налічвае больш чым 1000 гадоў, нават з 15 вякоў плюс-мінус, да, і сапраўды у кожным рэгіёне, напэўна, склалася свая традыцыя, якая датычыць працэсій. Трэба заўважыць, напэўна, што ёсць некалькі відаў працэсій. Да? Першая – гэта працэсія, пра якую мы гаворым, можа, у кантэксце сакраменту Еўхарыстыі, гэта еўхарыстычная працэсія. І кодекс тут яўна ўспамінае урачыстасць цела і крыві Хрыста, Божага цела, якую сапраўды мы вельмі хутка будзем уже перажываць, калі па вуліцах нашых гарадоў, мястэчак, вёсак будзе арганізаваны гэтай урачыстыя працэсіі, дзе мы гаворым публічна вызнаём нашу веру. Да, то есть, главное, не забыть Пана Иисуса монстранцию, не забыть Пана Иисуса монстранцию поставить, и с монстрацией, с Наисвятейшим сакраментом идем по улицах и городах наших вёсок, гарадоў, мястэчак, вызнаючы свою веру. Вось тут зноў-такі вельмі важна ўсе этой мясцовай традыцыі. Нават у Беларусі, у розных рэгіёнах гэтыя працэсіі выглядаюць, можа, трошкі інакш. Да? Ну, але, напэўна, агульным правілам ёсць то, што ў працэсе павінна быць такой кульмінацыяй нашай веры. Да? То есть, напэўна, галоўная імша, напэўна, удзел як мага большай колькасці вернікаў, менавіта ва ўрачыстасць цела і крыві Хрыста, працэсе да 4 алтароў. Часамі яна адбываецца вакол касцёла, некаторыя святары робяць, можа, там, дзе няма магчымасці дзесь далёка пайсці, можа, за нейкіх іншых прычын. Тут ужо зноў-такі няма канкрэтных прадпісанняў, што датычыць працэсіі менавіта ў агульным праве касцёла. Ужо канкрэтна канферэнцыі біскупаў альбо нават дэцызіяльны біскуп у свой дыцэзіі гэтыя справы вырашае. Ось. Акрамя гэтага, зноў-такі згодна з традыцыяй, у нашых парафіях вельмі часта існуе працэсія ў першай нядзелі месяца. Нават же старэйшыя людзі называюць нядзеля дарацыйная, да? Бо была такая практыка ў касцёле, што менавіта першую нядзелю месяца пасля галоўнай імшы, пасля сумы адбывалася выстаўленне свяцейшага сакраменту, ну, асабліва ў летнія месяцы, бо зімой па-рознаму гэтым было, да, адбывалася працэсія вакол касцёла. Сапраўды традыцыя вельмі прыгожая. І права заўсёды падкрэслівае, там, дзе ёсць тыя традыцыях, трэба захоўваць. Да? Потому что, ну, зноў-такі гэта, можа, не такое маштабнае мерапрыемства, як на урачыстасць Божага цела, вось, але разам з тым гэта працэсія з жывым Хрыстом. Можа, чарговая працэсія рэзуррэкцыйная таксама, так, ва ўрачыстасці з мёртвых паўстання Пана, гэта альбо пасля пасхальнай вігіліі, альбо перад ранішняй святой імшой. Тут ужо літургісты спрачаюцца пастаянна, калі гэта працэсія павінна быць, але зноў-такі гэта працэсія з уваскрослым Хрыстом, зноў-такі прысутным Еўхарыстыі. Акрамя гэтага, у касцёле, як мы ведаем, ёсць працэсіі не толькі еўхарыстычныя, асабліва ў паўднёвых краінах, у Італіі, у Іспаніі, вельмі моцна звязаны працэсіі, спалучаныя з культам, перадусім Маці Божай. Ну, вось я цяпер у Жодзіна, будучы на Маці Божай Фацімскай, сустрэўся з працэсіяй фігуры Маці Божай Фацімскай. Так, фігуры Маці. І гэта вельмі распаўсюджана з фігурай Маці Божай. У многіх марыйных санктуарыях ёсць працэсія, адбываецца некалькі разоў. Быў напярэдадні 15 жніўня ўрачыстасці ў небаўзяцце Маці Божай працэсія з фігурай Марыі, якая заснула. Вельмі прыгожа зроблена, аздоблена кветачкамі. Зноў-такі вельмі прыгожая традыцыя. У многіх мястэчках таксама парафіяльныя отпусты звязаны менавіта з працэсіяй альбо Маці Божай часцей за ўсё, альбо фігуры нейкага святога апекуна горада. Так, гэта ўсё у людзей цэлыя святы, цэлыя вёскамі выходзяць, цэлымі гарадамі на працэсе там з Маці Божай такой альбо іншай. Толькі ўсё гэта варта памятаць, што сама працэсія, асабліва з Маці Божай, з фігурай іншых святых, ніколі не замяняе удзел у святой імшы. Вось гэта рэч вельмі важная, чаго, можа, даволі часта сустракаецца ў той самай Італіі, дзе 3 гады ў сваім жыцці пражыўшы. Вось людзі сапраўды
працэсе заўсёды нейкае, перапрашаю слова, шоу. Нейкае шоу, нейкае імпрэза. Відовішча, так, усім падабаецца, заўсёды нейкі там гандаль, нешта прадаюць, нешта можа добрага з'есці. Вось, это такое фэстам парафіяльнае робіцца, вось, і не толькі, можа, парафіяльныя, агульнагарадскія, вось, але ва ўсім гэтым мы не павінны забыць, што ўсё ж такі цэнтрам кожнай урачыстасці, хрысціянскай урачыстасці з'яўляецца святая імша. Заўважце, усе іншыя сакраманты, якія чалавек прымае на працягу жыцця, да, падчас святой імшы. Паслугі, Маці Божая, фэст, заўсёды цэлебруецца святая імша, або яна цэнтрам жыцця. Дзякаваць Богу, у нас у Беларусі яшчэ існуюць гэтыя звычаі, якіх ксяндзы прытрымліваюцца, гэта працэсія пасля святой імшы. Так. Чарговае такое пытанне, якое адносіцца перш за ўсё да эўхарыстычнай працэсіі, гэта вось, ці можна нешта параіць, нешта сказаць, чаго нельга ні ў якім разе рабіць падчас такой эўхарыстычнай працэсіі. Бо вядома, што розныя звычаі, розныя вось такія арганізацыі гэта ўсяго, але вось чаго абсалютна нельга рабіць? Чаго нельга рабіць? Напэўна, варта сказаць, што трэба рабіць. Да? Перадусім трэба памятаць, што ў працэсе ідзе жывы Хрыстус. Так? Поэтому тут, перадусім, нельга ўсяго рабіць таго, што абражае, у пэўным сэнсе, не абражае Хрыста, бо пра абразу Хрыста тут можна многа казаць. Вось, толькі сапраўды, што з'яўляецца негодным блізкасці самога Бога. Так? Пачынаючы ад адзення, звычайнага, напрыклад, так, заканчваючы нейкімі словамі, рэплікамі, не ведаю, тут, на жаль, што таксама здараецца у многіх, зноў-такі, можа, паўднёвых краінах, нікаго не хачу крыўдзіць, вось, тут ідзе працэсія, тут бар, нешта ядуць, нешта п'юць, таксама алкагольныя напоі ўжываюць, вось такое. Тут зусім як у нас у Мінску. Так, вельмі часта, у Мінску таксама адбываецца. Працэсія ідзе па галоўнаму вуліцы горада, так у нас такое, што працэсе звычайна раніца ідзеце, што ўсе тыя установы не заўсёды адкрытыя, але у многіх краінах менавіта зноў-такі паўднёвых гэта адбываецца пасля абеда, бліжэй да вечара. Тады ўсё гэта спалучаецца, і сапраўды, напэўна, нельга спалучаць, так кажуць, сакрум профанум. Да? То есть свята святым, вельмі добра, што яно ёсць, але пасля Еўхарысты, да? пасля еўхарыстычнай працэсіі не можа быць чалавек, жаваць калбасу і глядзець на пана Езуса, які ён ідзе. Бо ўсё ж такі зусім іншы ранг, можа, да? Зусім іншая велічнасць таго, што адбываецца. І гэта, напэўна, варта памятаць. Што яшчэ варта памятаць, што, канешне, найсвяцейшы сакрамент нясе святар. Вось гэта рэч, можа, для нас, яна, дзякуй Богу, беларускай рэчаіснасці, скажем так, не абмяркоўваецца, людзі разумеюць, але на адной італьянскай парафіі ва ўрачыстасць Божага цела я сапраўды вельмі доўга дабіваўся ад свецкіх вернікаў, каб мне дазволілі пана Езуса несці ў працэсіі. Боже, усе былі гатовыя, і заўсёды так было. Я разумею, пробач быў старэйшы, яму было вельмі цяжка. Але ўсё ж такі святар я. І не таму, што я лепшая, іншая горшая. Не ў тым гаворка. Толькі кожны мае сваё месца, сваё заданне ў касцёле. І распарадчыкам эўхарысты, і мы казалі мінулым разам выстаўленне, схаванне, благаслаўленне з'яўляецца менавіта святар. Святар гэта таксама і д'якан у гэтым моманце? Так. Мы гаворым пра, конечно, то есть распарадчыкам найсвяцейшыя эўхарысты, мы казалі, то есть не святой мшы, да, то есть эўхарыст, хто ўдзяляе эўхарысту, хто выстаўляе найсвяцейшы сакрамент. Тут, конечно, пра д'якан таксама ідзе. А надзвычайны распарадчык? Надзвычайны распарадчык таму называецца надзвычайны, што ён можа ўдзяляць найсвяцейшы сакрамент, то есть святую камунію, можа пурыфікаваць, можа нават рабіць выстаўленне, схаванне найсвяцейшага сакраменту, толькі без благаслаўлення, але ў надзвычайных умовах. А вось адносін працэсій? Так. У працэсіі, канешне, калі ёсць святар, права пра гэта не гаворыць. Напэўна, тут трэба дазвол канферэнцыі біскупаў. Напэўна, благаслаўляць не можа. Напэўна, калі святар хворы, калі святар не можа ісці, калі яму цяжка, напэўна, біскуп дасць такі дазвол. Хаця, можа, для нас будзе дзіўна выглядаць. Але ўсё ж такі гэта не цэлебрацыя святой імшы ў любым выпадку, але наша канферэнцыя біскупаў на гэта не згодзіцца ніколі. Я узгадываю той момант, прабачце, што ўвайду ў слова, калі, будучы на адной з
з парафій у нас у Беларусі быў адпуст, парафіяльны адпуст, а ў гэты момант акурат мяне трохі скруціла, бо вось ногі адказалі, бо грыжа паяснічная хватанула. І я, па сутнасці, ісці не мог. Так людзі зрабілі нешта такое, што зрабілі стул, на стул 2 кія, пасадзілі мяне з панам Езусам і паняслі вокруг касцёла. Знаходлівыя людзі. Вось. Але ведалі вельмі дакладна, што толькі святар мае магчымасць дакранацца ввогуле да манстранцыі з панам Езусам. Так, і гэта вось то, што мы часамі кажам, старая фармацыя, можа, трошкі ностальгірую. Мне яшчэ ў старых парафіях некаторых ёсць старэйшыя міністранты, нават і да келіха не дакрануцца келіх, які толькі будзе ўжыты падчас святой імшы, так? Толькі святар выносіць келіх, так? Толькі святар можа да яго дакрануцца. Вось. Гэта ёсць такое, гэта, напэўна, можа, часамі ёсць некаторыя перагібы ў кожным выпадку, але свядомасць таго, што ў гэтым начынні знаходіцца кроў Хрыста, альбо будзе знаходіцца цела Хрыста, яно вельмі важна. Гэтага нельга ніколі, нельга пра гэта ніколі забывацца. Пачуццё санктуса. Так, іменно тое пачуццё санктус, так. Бо гэта сапраўды святое, сакрум, нават сакрум. Гэта святое сапраўды у працэсіі ці наогул падчас святой імшы ў табернакуле, да? Нават пурыфікацыю рабіць. Это, калі вернікі разумеюць, это абмыванне начынняў пасля святой камуніі, так? Калі святар гэта робіць, таксама можа рабіць акаліт. Вось гэта сапраўды трэба рабіць з належнай пашанай, з вельмі вялікай пашанай, бо там ўсё ж такі застаюцца гэтыя партыкулы, частичкі цела Хрыста. Это вельмі важна аб гэтым памятаць. Дзякуй шчора. І сёння хацеў бы закрануць таксама справу гэтай пашаны, асаблівай пашаны да святой імшы, да эўхарыстыі, да адарацыі, да працэсіі, а менавіта, бо набліжаецца лета, менавіта справы вопраткі. Бо гэта сапраўды вельмі паважная справа, і у нас, напрыклад, часамі не звяртаюць на гэта ўвагу. Ведаю, што за мяжой, асабліва ў Італіі, дзе вось гарачыня стаіць, да гэтага вельмі паважна ставяцца. І цяпер адносне людзей, якія прысутнічаюць у касцёле, і адносне святара, які таксама справуе і з'яўляецца тым, хто павінен апекавацца вось эўхарыстыяй, узбуджаць гэту пашану. Якая гэтая вопратка, перш за ўсё, павінна быць? Як ставіцца да тых людзей, якія ў гэтым моманце, прыходзячы ў святыню, парушаюць? Ну, напэўна, людзей трэба вучыць і тлумачыць ім, што не заходзіць у месца святое. Да? Ёсць вельмі на многіх касцёлах, таксама цэрквах, розныя наклейкі, так, у чым можна ўваходзіць, у чым нельга ўваходзіць. Вось, вельмі важна, каб вернікі да гэтага не ставіліся да нейкіх забаронаў. Вось, касцёл благі забараняе ў шортах прасціць у нейкай майкі з адкрытым плячыма і гэтак далей. Тут не граніца таго, каб мерыць сантиметрамі, якая даўжыня спадніцы ў дзяўчыны, там ці што-небудзь іншае. Так? Сапраўды прыходзіць лета, мы разумеем, што людзям горача, да? Але ўсё ж такі мы таксама ўваходзім у святыню. І тады зачыць, канешне, і жанчыны, і мужчын. Часцей бывае так, што жанчына апранутая больш, скажам, больш адкрытага цела ў іх ёсць, там, ці сверху, ці снізу, всякае бывае. Вось. І, жанчыны нашы вельмі прыгожыя, нашы беларускі вельмі прыгожыя, вось, але святыня можа не тое месца, дзе паказваецца прыгажосць цела. Таксама ёсць і мужчыны ў святынях, так, і не заўсёды скупляецца на пану Богу. Вось. І тут аспектаў вельмі многа, такія справы даволі далікатныя, але, напэўна, людзям трэба тлумачыць. Не то, што выганяць. Ты там у кароткай спадніцы, перапрашаю, выйдзе з касцёла. Так, но у некаторых рэчах, напрыклад, у некаторых месцах дрэс-код абвязвае, і туды папросту не пусцяць. Так, і дрэс-код абвязвае, так. Калі чалавек увайшоў, сказаць, перапрашаю, да, конечно, не публічна, так, самбона, мікрафон, так, просто падайсці, сказаць, перапрашаю, у нас такія нормы ў храмах, і гэта звычайна дзейнічае. Сапраўды, кажу, звычайна дзейнічае, вось, таму калі з чалавекам так, конечно, усякія здараюцца людзі, вось некаторыя пачынаюць там агрэсіўнымі быць, але мы таксама павінны дбаць аб сваім. То есть нельга, скажем так, любой ценой заходите, там скарбоначка стаіць, можа там што-нибудь кінуць, не ў гэтым справа. Да? То есть, сапраўды, у людзей збуджаць пашану да святога месца. Да? Напрыклад, не ведаю, калі людзі будуць
уладкоўвацца на працу, там альбо спатканне нейкае важнае ў фірме з дырэктарам, як бы там не было горача, у такім відзе не прыйдуць. Так? Это таксама датычыць і цэлебрацыі ўсіх іншых сакраментаў. Вельмі часта, асабліва на катэхезе перад хростам, я гавару аб гэтым, бо ўсё ж такі людзі хрысцяць дзяцей, сваіх дзяцей, так, а часамі прыходзяць, нават не лета, не горача. Джинсы парваныя могуць быць нейкая, майка такая, можа сціраная, некалі, можа не сціраная, перапрашаю, што але вельмі дарагая. Можа і дарагая. Вось. Я ўжо, канешне, напэўна, класічнае ўбранне, так, калі это і сподні выпрасаваныя, чыстая кашуля, можа гальштук у мужчыны, у жанчын таксама нейкая, прыгожая, стыльнае адзенне. Ніхто не гаворыць тым, што дарагое павінна быць. Не ў гэтым справа, толькі сапраўды як падкрэсліць важнасць моманту, у якім мы удзельнічаем. Да? То есть гэта нешта надзвычайнае. Сапраўды. У мінулую суботу мы былі з мітрапалітам на свячэнні капліцы ў вёсцы Прасці ў Нясвіжскім раёне. Вось, і сапраўды бачна было, як людзі рыхтаваліся да гэтага. Старэйшыя людзі, маладзейшыя людзі. Бачна было, што для іх гэта незвычайны дзень быў. Да? Так былі ўсе паўбіраныя, как будто, не ведаю, можа, спецыяльна ксёндз прасіў, не ведаю. Трэба будзе ў ксяндза Ігора Лушака запытацца. Так. Але сапраўды ты выглядала вельмі прыгожа. Бачна было, што людзі перажываюць. І таксама знешняе, хаця было вельмі горача, капліца маленькая, памятаем, сонейка стаяла, пякло досыць добра, ось, але нікаму не прыйшло ў галаву ідэя там распрануцца ці што-небудзь яшчэ, бо ўсё ж такі гэта зноў-такі гэта святое месца, святое дзень, якое там адбывалася. Людзям пра гэта трэба казаць, і нават парафіянам падчас катэхезу, падчас нядзельных аб'яў. Я часамі цэлебруючы святую мшу ў катедры, там у некаторых іншых, я проста пра гэта кажу. Можа, нават не напісана ў аб'явах, да, лета, да, горача, мы ўсё разумеем, але касцёл-то не пляж таксама. Трэба аб гэтым памятаць, вось, і адпаведным чынам. Вось, гаворычы пра тое, што касцёл не пляж, ёсць такое таксама пытанне, ці касцёл, вядома, што касцёл таксама не пляц забаў для дзяцей. А часамі, калі вось бацькі прыходзяць з малымі дзяцьмі, гэты касцёл ператвараецца ў такое месца. І наступнае чарговае пытанне адносне таго, як быць бацькам з дзяцьмі. Што трэба рабіць падчас святой мшы? Бо вельмі часта, калі я звяртаю, як святар, увагу бацькам на тое, што іх дзеці папросту неадпаведным чынам паводзяць. Вядома, гэта малыя дзеці. Альбо, напрыклад, такая маці прыйдзе з гэтым дзіцём насамперад, сядзе на самым перадзе. Па сутнасці, усе тыя, хто сядзіць за ёй, ужо нейкім чынам беспасрэдна ўдзельнічаць у святой імшы не могуць. Я ўжо не кажу, што гэта дзіцё часамі ледзьве на алтар не ўлазіць. Вось. Што ў гэтым моманце? Што бы вы маглі параіць гэтым бацькам, якія прыходзяць на святую імшу з дзяцьмі? Зноў-такі пытанне даволі далікатнае. Першае, канешне, чаму трэба вучыць і дзяцей ад маленства, і дарослых таксама, гэта пашане да іншага чалавека. Да, канешне, дзетак вельмі добра, што прыходзяць з дзеткамі на святую мшу. Это ўсё вельмі важна, і сапраўды вельмі важна ад маленства дзяцей прывучаць да святой мшы. Толькі варта памятаць пра іншых людзей, якія таксама знаходзяцца ў касцёле, якія таксама хочуць маліцца. Рэч вельмі ўдала, што бачу ў некаторых парафіях, таксама ў Польшчы, ў Італіі, што для дзяцей ёсць такая спецыяльны пакойчык. Каля святой мшы, там ёсць чалавек, кімі займаецца, дзеткі гуляюцца там, часамі это робіцца падчас казанняў, толькі на дзіцячых імшах. Часамі бачу такую практыку, што як бы паралельна там адзін святар для дзетак нейкае казанне маленькае гаворыць, там нейкія пытанні задаюць, нешта робяць у асобным пакойчыку, а для бацькоў у той самы час для іншых людзей святар прамаўляе нармальнае казанне. У некаторых парафіях бачу такое, што дзяцей з самага пачатку святой мшы можна аддаць у гэты пакойчык, там яны гуляюцца, понятна, як там малыя дзеці, там можна нешта пап'юць, там нейкая вадзічка ёсць, напоі і так далей. То есть, для чого это зроблена? Не того, каб дзяцей не прывучыць для касцёла. Просто зноў-такі яны прыйшлі з бацькамі у касцёл, іх, напэўна, нешта адкладаецца. Але з другога боку няма такога
перашкоджванне іншым людзям, бо як бы там не было. Да, конечно, дзяцей ніхто не выганіш з касцёла дзяцей, і нязручна заўсёды публічна казаць там маці маладой, ну, але ёсць всякае, ведаю, часта мама, тата прыходзіць, дзіцятка пачынае там трошкі маленькая буяніць, там нехта адзін выходзіць на вуліцу, паходзіць, пагуляюць, ну, гэта нормально, да, то есть я недавно сустрэўся з адной такой парай, кажу, ну, выйдзеце, про хто-нибудь адзін, просто не падчас імшы, пасля імшы, вот крычыце, вот так выйдзеце хто-нибудь адзін, вы перашкаджаеце ўсім. Але мне ж тады не залічыцца ўдзел у святой імшы, бацька сказаў. Тут так хай маці выйдзе, ёй залічыцца. Не важна каму, тут мы не на залік працуем, сапраўды не на залік працуем, да? Напэўна, пан Бог, калі можна сказаць, залічыць удзел у святой імшы, калі выйдзем на прагуляцца з тым дзіцём малым і гэтак далей, нічого тут страшнага не будзе, да? Але ёсць іншая справа, яшчэ калі дзеці ўжо дарастаюць. Ну, да? так. Адна справа, дзеці малыя, там, ну, узрост не цяжка казаць, устанавливаць нейкі... Ну, до 5-6 гадоў. Ну, што-нибудь такое, плюс-мінус, так. А вось, але зусім іншая справа, калі дзеткі ўжо, ну, скажем так, у школу пайшлі. Пайшлі ў школу, так. І тут ужо трэба ў іх выхоўваць ту пашану, да, нельга дапусціць, каб яны крычалі, да алтара прылазілі. На жаль, такое здараецца. Я памятаю сябе ў такім узросце, калі б я пры сваёй бабулі такое зрабіў. Ой, я не памятаю. Я не ведаю, ці я бы сеў. Вось, гэтым ідзе гаворка. Вось, поэтому тут зноў-такі, напэўна, вельмі далікатна, напэўна, не абражаючы людзей, вось, але трэба таксама эту справу урэгуляваць. Так, тое, што я кажу пра этой пакой, не заўсёды это удасца зрабіць, конечно, не ва ўсіх, можа, парафіях, не ва ўсіх супольнасцях ёсць такая магчымасць, вось, але там, дзе ёсць, сапраўды варта аб гэтым пробашчам паклапаціцца. Зусім недавно, дарэчы, на гэту тэму у свой час некалі жыў у Маскве, і там знаёмыя засталіся, і мы недавно неяк перапісваемся з адной з іх. Вось, яна гаворыць, што ў іх літаральна некалькі тыдняў таму назад, можа месяц, пачаў дзейнічаць такі пакойчык пры маскоўскай катедры, так, дзе там сапраўды дзеткі маленькія гуляюцца, з імі там, можа, сястра, я ўжо не ведаю хто, нейкі аніматар. Стала вельмі цудоўна святой імшы. Дзеці занятыя, ім цікава, бацькі памоляцца, і ўсё добра і прыемна. Вось. Поэтому часамі варта і святарам прыкласці нейкае намаганне, калі гэта праблема сапраўды актуальная, бо не ва ўсіх парафіях. Ну, бо часамі ёсць дзіцячыя святыя імшы спецыяльна для дзяцей. Так. І людзі ўжо дараслейшыя ведаюць, што не ходзім. Ну так, цяжка будзе ім там скупіцца. Дзякуй шчыра. Тутай прыйшло да нас пытанне, таксама даслалі ў наш вайбер. Слава Иисусу Христу, скажите, пожалуйста, является ли грехом причащение православного у католического священника? Венчано в костеле, муж католик. Спасибо. Ось, напэўна, грахом не з'яўляецца. Да? Мы уже некалі казалі в нашай перадачы, ёсць такое права ў касцёле, нагадаю яго, што калі вернік іншага веравызнання, напрыклад, ну, перадусім праваслаўнага, той, які маюць у сакраменце такія самыя, як мы, калі ён просіць каталіцкага святара аб удзяленні гэтага сакраменту, калі мае такую самую веру, то святар не можа яму адмовіць. Так? То есть, поэтому, калі чалавек прыходзіць, нават праваслаўны, просіць аб святой камуніі. Але выконваючы гэтыя абавязкі, якія касцёл накладае на чалавека. Так, конечно. Да. То есть, трэба быць у споведзі, трэба мець такую самую веру, трэба быць падрыхтаваным да гэтага сакраменту, а не просто так прыйшоў. Да? Тады святар, конечно, не можа адмовіць чалавеку ў гэтым сакраменце. Вось, з боку каталікоў іншае, трошкі патрабаванне больш моцнае, то есть католік, нагадаю, пра гэта казаў, можа, калі такое пытанне ўзнікла, католік можа прымаць святую камунію, напрыклад, у праваслаўных, выконваючы ўсе гэтыя ўмовы, толькі ёсць яшчэ адна ўмова, калі няма магчымасці пайсці да свайго распарадчыка. То значыць, няма чагось такого, што сёння мне хочацца да царквы ісці, а сёння да касцёла. Так. З боку для католікаў такого права няма. Для праваслаўных атрымоўваецца, што калі яны прыходзяць і просяць, то я не магу не ўдзяліць. Да? То есть такое трошкі, ну, неаднолькавае права адносіна. Ну, понятно, што касцёл заўсёды католікаў бароніць і таксама накладае, можа, трошкі больш абавязкі. Да? Іншая справа, да, напрыклад, недзе у глыбокай Расіі, у глыбокай Сібіры, там, дзе касцёла бліжэйшага няма, так, прыйшла нядзеля, католік можа пайсці ў праваслаўную царкву, прыняць сакраменты. Але гэта не датычыць, таксама недавно у мяне была сітуацыя, адзін святар пытаўся, не датычыць католікаў розных абрадаў, напрыклад, усходніх. Есть на Украіне, ёсць грэк-католікаў, большасць лацінскага касцёла там у нейкай мясцовасці няма.
калі датычыць каталіцкіх касцёлаў, ці рымскага, лацінскага, ці ўсходніх, мы можам усе сакраманты прымаць без абмежаванняў. То есть тут няма гэта абсалютна ніякага абмежавання. Вось прымаць, а цяпер такое пытанне адносне святара. Інакш кажучы, ці кожны святар рыма-каталіцкі мае магчымасць служыць у абрадзе грэка-каталіцкім. Таму што я вельмі часта сустракаюся, што святары грэка-каталіцкія удзельнічаюць беспасрэдна ў святой імшы рыма-каталіцкага абраду. А вось я практычна не сустракаўся з тым, каб рыма-каталіцкія служылі ў грэка-каталіку. Вось грэк-каталікі могуць у рыма-каталікоў служыць як канцэлебранты. Так. Як канцэлебранты, калі не маюць спецыяльна так звана біртуалізма, так бы спецыяльны дазвол апостальскай сталіцы кангрэгацыі па ўсходніх касцёлах. Рымскія святары не. Могуць канцэлебраваць, хіба што. Вось. Ну, але звычайна тут пытанне, колькі я бачу святароў, так, яны проста, натуральна не ведаюць іншых абрадаў. Святары... Я, не гледзячы ў тое, што служу у грэка-каталіцкай святыні, праўда кажучы, часамі дзіўлюся, што там абдыху. Бо я папросту не магу зразумець, што там. Так, поэтому... Вось, і зноў-такі недавно спаткаўся такой сітуацыі, святар пытаецца, от ён пытаўся, ці мог прыняць каму-небудзь, канцэлебраваць, напэўна, не, бо я нават не ведаю, што там адбываецца. А вось у мяне пытанне, ці там ёсць ввогуле канцэлебра нават? Залежыць ад абраду, але... грэка-каталіцкага. Мне здаецца, ёсць часамі ж некалькі саступаў. Трэба ў грэка-каталікоў запытацца. Перапрашаю слухачоў, калі некампетэнтна адказаў на гэтае пытанне, бо не спецыяліст усходняя права. Разумею. Я таксама не ведаю. Так. Трэба было бы грэка-католікаў сюда запрасіць. Так. А можа наступны раз тады даведаюся, тады раскажу. Бо сапраўды ёсць такія рэчы, проста трэба сказаць, не ведаю і дачытаць. Так. Усе людзі. Так. Ксёндз Дмітрый, такое пытанне. Адносне інтэнцый, якія мы вось даём ці просім памаліцца, скласці найсвяцейшую ахвяру, так званую замаўляем святой імшу. Вядома, што гэтыя інтэнцыі могуць быць сапраўды розныя. Але ці ёсць такія інтэнцыі, у якіх няма магчымасці, вось, што святар будзе маліцца? Ці ён можа адмовіць прыняцце інтэнцыі не ў сувязі з там нечым, а менавіта з самой інтэнцыі? Зараз не памятаю, які дакумент, але нейкі дакумент гаворыць аб тым, што это не кодекс права канычна, это нейкая інструкцыя, ці што, зараз не скажу, не памятаю, але там напісаны такія словы, што інтэнцыя, у якой святар моліцца, павінна быць аб'ектыўна добрая. І гэта я хацеў як мараліста пачуць. Вось гэта, мараліста, правда, вось павінна быць аб'ектыўна добрая, так? То есть мы часамі гаворым, што святар можа маліцца ў нейкай інтэнцыі, не заўсёды яе трэба абвяшчаць, бо людзі часамі могуць не хацець. Асабліва ў маленькіх мясцовасцях, дзе адзін аднаго ведаюць, калі святар скажа, за каго моліцца і што сталася, і людзі ёсць у касцёле, людзі адразу сабе гісторыю прыдумаюць, што там сталася, і чаму маліліся, і гэтак далей. Поэтому людзі проста адпраўце эту інтэнцыю, такой-то інтэнцыі, не называючы прычыны, нават не называючы інтэнцыі. Але святар павінен ведаць інтэнцыю. Але святар сам павінен ведаць. Я павінен ведаць, што я малюся. Бо, грубо кажучы, можа быць інтэнцыя, каб у суседзях хлеў згарэў. У мяне была іншая сітуацыя, калі бабуля прыйшла да мяне і папрасіла святую імшу адправіць, і прыйшлі да закрыста, я кажу, то прадыктуйце, я запішу сваю інтэнцыю. Говорит, за суседку. Я кажу, а што? Каб у маёй суседкі, кажа, карова здохла, бо гэта карова там і ў агарод, і куды толькі не лезла, вось. То я сказаў, выбачайце, але такую інтэнцыю я прыняць не магу. Так. Аб'ектыўна не добра. Суб'ектыўна яна добрая для суседкі. Аб'ектыўна добрая, так, бо нельга, пана Бога, працягваць свае чалавечыя такія... Разборкі, да. Калі за суседку памаліцца можна. Хай Божа... І за карову таксама, каб жыла. Так. Тут уже за карову пытанне, бо кодекс гаворыць, святар можа маліцца ў інтэнцыі асобаў жывых ці памерлых. Поэтому наконт каровы тут пытанне. І вось чарговае пытанне адносне жывёл. Чаму? Набліжаемся да моманту, калі ў касцёле святкуюць таксама свята святога Антонія Падуанскага. І вельмі часта гэта злучана з так званым, тут падкрэслю, так званымі імша для звярэй. Жывёл. Вось, калі у святыню, у касцёл прыводзяць сабачак,
кошачак, сустрэўся, што нават хамякоў прыносяць, вось. І цяпер, што да гэтага мае права кананічна? Што гаворыць касцёл аб гэтым? Навошта гэта вось ввогуле? І як гэта трэба называць? Ну, дзякуй Богу, права кананічна пра гэта нічога не гаворыць. Вось, можа, яшчэ калі права пісалася ў 83-м годзе, яшчэ такіх практык не было, бо сапраўды не прадстаўляе сабе сітуацыю 50 гадоў назад ці 40, каб у касцёл нехта з сабачкай прыйшоў. Сапраўды, напэўна, было б вельмі цяжка этому чалавеку. Вось, я чытаў пра такую, ніколі не бачыў, толькі чытаў пра такія практыкі. Вось, ну, асабіста для мяне гэта рэч непрымальная. Так? Бо, на жаль, ведаем розныя рэчы. Ёсць могілкі для жывёл робяць, ёсць і помнікі ставяць, і ўсё іншае. Мы ўсё ж такі, часамі атрымоўваецца, што жывёла важнейшая і гаднейшая за чалавека. На жаль, да, мы павінны памятаць аб тым, што любячы жывёл, я не прызываю там не любіць сабачак, кошак, там, авечак. Я кажу часамі асабліва смачных. Асабліва смачных, так, вельмі любім. Сёння пятніца, ну, але вось. Разам з тым мы памятаем аб сваёй чалавечай годнасці. Так. Бог нас стварыў з любові, больш таго, даў нам розум. Больш таго, мы казаліся Богу непаслухмянымі, да, і пасля Христус прыйшоў і ахвяру склаў не за кошачак і сабачак, так, толькі за чалавека, каб чалавек мог быць разам з ім у Божым валадарстве. І кожны раз складаючы святую мшу, кожны раз мы удзельнічаем на нову гэтай рэчаіснасці, якая адбылася 2000 гадоў таму назад. Да? То есть, тут вельмі паважная справа ідзе. Гаворка ідзе збаўленне чалавека, да? Бо чалавек мае несмяротны... Чалавека, не жывёл. Так, перадусім. І тут і трэба моцна раздзяліць святая імша для чалавека, благаслаўленне жывёлы. Так, благаслаўленне жывёлы. Благаслаўляем все што угодно. Благаслаўляем яйкі, благаслаўляем жывёлы, благаслаўляем авёс, благаслаўляем свечкі і гэтак далей. Гэта ў касцёле ёсць, можа быць благаслаўленне, то есть няма праблем, толькі напэўна я б яго не рабіў у святыні. І не злучаючы са святой імшой? Конечно. Дзякуй шчыра. Таму, дарагія нашы радыёслухачы, памятайце, што калі нешта такое адбываецца, то мне здаецца, што ў гэтым моманце трэба звярнуць увагу свайму душпастару аб тым, што немагчыма гэта ўчыніць, што гэта надужыванне, і вельмі моцнае надужыванне ввогуле святой літургіі. Выбачайце, яшчэ одно пытанне до нас дошло. Пожалуйста, еще один вопрос. Можно ли и надо ли причащаться, если вера пока еще слаба или несовершенна? Ну, пан Ісус неаднойчы казаў у Евангеліі, што я прыйшоў да хворых, а не да здаровых. Так і хворыя патрабуюць лекара, не здаровых. Тут пытанне наконт моцнай веры, гэта пытанне зноў-такі... А хто ў нас горы можа перанасіць? Вось. Гэта пытанне, напэўна, аб, можа, недобрае слово, аб якасці нашай веры будзе судзіць пан Езус. Ён бачыць сэрца кожнага чалавека. І, напэўна, нават я аб сваёй веры ўсё сказаць не магу, так, што Бог пра мяне ведае. Таксама я не з'яўляюся суддзёй іншаму чалавеку. Да? Калі мы гаворым з пункту гледжання права, ёсць вельмі канкрэтныя патрабаванні, калі можна прыступаць да святой камуніі, калі можна прычышчацца. Так? Напэўна, чалавек ахрышчаны, напэўна, паспавядаўшыся. Зноў-такі пра споведзь можна многа казаць, мы скора перайдзем да гэтага сакраменту. Ёсць розныя пытанні, насколькі я спавядаюся, шчыра, не шчыра, наколькі свядомае дабравольнае парушэнне, можа, нават маралісты ўжо ў гэту дзялку ўваходзіць, можа, не да канца ўжо моя дзялка, вось. Але тым не менш, вось, таксама, каб не ўвайсці ў такую гардыню, што вот моя вера слаба, я яшчэ не прымаю Хрыста. Христус прыходзіць да мяне. Ён прыходзіць, каб моя вера умацавалася, бо сакрамент это ласка. Не прыйшоў паклікаць справядлівых, але грэшнікаў. Так, конечно, не азначае, што трэба без споведзі ісці да камуніі у стане цяжкага граху. Не. Вось, але мы людзі недасканалыя. Пан Езус ведаме добра ведае. Ведае нашай слабасці, ведае нашай няшчырасці, ведае, ўсё наша ведае. І мы прыходзім да яго па дапамогу. Таму, калі няма граху, мне здаецца, вера мая слабая, можа, яшчэ недасканалая, гэтак далей, іду і пана Бога прашу аб гэтым. Можа, нават у гэтай інтэнцыі камунію святую прымаю. І вось яшчэ раз хацеў бы, каб ксёндз Дмітрый узгадаў, колькі разоў можна прымаць святую камунію? Ну, на працягу дня права дазваляе нам 2 разы прыняць святую камунію пры умове, што другі раз мы знаходзімся ў святой мшы. Першы раз можа быць па-рознаму, конечно, не ў нядзелю. Тут трэба ў нядзелю маем абавязак быць на святой мшы.
Вось таму спазняцца нельга і вот так вот з вуліцы зайсці. Але ў будні дзень, калі, напрыклад, чалавек уваходзіць у касцёл, как раз Отче наш, напрыклад, ці баранку Божий спяваюць. І вось вельмі важнае пытанне, бо нават я, як святар, часамі губляюся. Ад якога моманту лічыцца спазненне, ад якому моманту немагчымасці? Такі, гэта ні ў адным кодексе пра гэта не сказано. Спазненне, калі прыходзіш пасля таго, як святар пачаў імя Отца і Сына і Духа Святога, напэўна. Ёсць такі, жарт, не жарт, кажу, найважнейшы, каб на тацу паспеў. Ксяндзы пробашчы мусіць гаворыць, да, гэта самае. Бо некаторыя кажуць, што трэба быць на Евангелі ў сувязі з тым, што Евангелие далучана да, не літургіі, а абраду к святой камуніі поза святой імшой. Я заўсёды кажу так, якія дакументы ёсць на гэта там. Правнік павінен мець дакумент. Гэта недзе павінна быць напісана. Ага, логіка нет. Главное дакумент. Хто гэта пастанавіў, так. Не, кажу, у будні дзень чалавек можа прыняць святую камунію. Так нават, кажу, прыходзячы ў касцёл, бачачы баранак Божы, не маючы нават заміру удзельнічаць святой імшы, не маючы цяжкага граху, можам прыняць святую камунію. Тут няма праблемы. У нядзелю, што мы маем абавязак удзельнічаць у святой імшы. І то цалкам? Так, цалкам, понятно, ад пачатку до конца. Не то, што прыйсці на казанне адной святой імшы і быць да Евангелія другой. Часамі так здараецца, ведаю сітуацыі. Але маем абавязак быць поўнасцю на святой імшы. Да? Конечно, пытанне спазнення, пытанне, чаго я спазніўся. Чаго я спазніўся, што сталася. Бо можа быць так, што там паўгадзіны бацінкі дома пранаў, бо там нешта, бо тое, бо сёе, бо што па тэлефоне нейкія справы меў, тады недобра. А можа быць так, што там аўтобус спазніўся. Это ўжо не моя віна. Так. Поэтому з розуму да гэта падыходзіць, але, напэўна, спазняцца нельга. Дзякую шчыра за тое, што вы гаворыце. Цяпер хацеў бы таксама папрасіць прабачэння ў нашых радыёслухачоў, што, можа, якасць гука трохі пагоршылася ў сувязі з тым, што на вуліцы надвор'я нам чарговы сюрпрыз зрабіла ў постаці граду, і цяпер валіць і ў сцены, і ў вокны, і тут я ў сваіх навушніках таксама чую гэтыя вось. Таму выбачайце, але будзем працягваць нашу праграму далей, не гледзячы на тое, што за вокнамі цяпер сапраўды надвор'е бура. Вось. І чарговае такое пытанне адносне мясцовых звычаяў вось у касцеле, які кранаецца эўхарыстыі, перш за ўсё святой літургіі. Бо вельмі часта уваходзяць нейкія звычаі, якія кранаюцца толькі вось гэтага касцёла, толькі гэтай супольнасці. Наколькі яны могуць існаваць, а наколькі нельга, наколькі іх трэба выпраўляць альбо зважаць вось беспасрэдна увагу на гэта. І розныя звычаі, скажем так. Нават права гаворачы звычаі, якія стаяць побач з правам, то есть па сутнасці нічога не парушаюць. Ёсць, напрыклад, звычаі, не ведаю, там пачынаючы ад звычаі, як прымаць святую камунію стоячы, кленчачы, гэта па сутнасці звычай парафіяльны, як бы там не было, бо прадпісанні гэта дазваляюць. Вось, заканчваючы, напрыклад, звычаем, там цяпер, як кожны год у маі месяцы дыскусія, ці маёвае набажэнства рабіць пры выстаўленым свяцейшым сакрамэнце, ці без выстаўлення свяцейшага сакраменту, гэтыя, па сутнасці, супраць права гэтыя рэчы нічога не маюць. То есть гэтыя рэчы не маюць нічога. Это звычай побач з правам, вось, больш там кодекс гаворыць, калі яны трываюць у парафіях там 30 гадоў, да яны становяцца правам і звычаем, і нічога гэтым. А калі яны ўваходзяць у, скажем так, у супрацьстаянне з літургічным правам? Вось. Калі яны супярэчаць праву, калі не супярэчаць праву, то трэба глядзець, колькі гадоў таму звычаю. Ага. То есть калі ему 100 гадоў і больш, тады ён становіцца правам, нават супраціўны звычай з правам. Хіба што кодекс яўна яго адклікае. Такіх звычай, у нас мала якія звычаі маюць 100 гадоў, так, непрарыўна, каб ішлі. Ёсць розныя такія рэчы, напрыклад, канкрэтнае прадпісанне, напрыклад, пастава цела, якая павінна быць, напрыклад, слухаючы Евангелие, людзі павінны стаяць. І цяпер вось пытанне адносне таго, як рэагіраваць на тое, што чалавек, напрыклад, ведае, што ў адной, напрыклад, краіне забаранілі абсалютна гэта, а ў другой невядома. Напрыклад, ведаю, што ва ўкраіне
забаранілі, напрыклад, рабіць знак крыжа дзецям, якія прыходзяць і не прымаюць святую камунію, але просяць о благаслаўленні. Забарона ёсць. Канферэнцыя епіскапату выдала дакумент спецыяльны. У Расіі хіба таксама. Вось. Таксама забаронена на Ойча наш людзям падносіць рукі і бінаваць гэты вось сімвал арцыкаплана, малітвы арцыкапланскай, так званыя. Вось. Ці ў нас ёсць магчымасць, ну не ведаюць, у нас ёсць такія пастановы адносна еўхарысты, напрыклад, канферэнцыі епіскапату, і калі ёсць, то дзе іх можна паглядзець, дзе іх можна знайсці, як з імі можна запазнацца звычайнаму чалавеку? Наколькі я знаю, такія прадпісанні ў сферы еўхарысты ў нас няма. Так. Ввогуле ніякіх. Ёсць прадпісанне аб тым, што было пастанаўленне канферэнцыі біскупаў, што ў нас няма патрэба ў свецкіх акалітах. Вось гэта ёсць, што ў нас толькі акаліты могуць быць семінарысты, якія там прынялі адпаведную паслугу, ну і святую камунію ўдзяляюць дыяканы і святары, то есть прэзбітэры і біскупы. Вось. Можа, яшчэ нейкая ёсць, зараз не памятаю. Вось я хацеў запытацца адносна міністрантак. Вось. Зараз не скажу, ці было такое пастанаўленне канферэнцыі біскупаў. Не скажу зараз. Вось, бо не памятаю, трэба проста паглядзець акты. Бо понятно, што кожная канферэнцыя, кожнае паседжанне мае свой пратакол, свае пастановы, гэтак далей, это ўсё захоўваецца ў архіве, таму это ўсё можна паглядзець. Не памятаю. А права кананічнае гаворыць нешта пра міністрантаў ці міністрантак ці не? Права кананічнае гаворыць так, што ёсць некаторыя паслугі, якія там гаворыць пра 232 канон, гаворыць менавіта аб тым, што мужчыны могуць дапамагаць удзяляць святую камунію. То есть іменно пра калітаў, пра мужчын гаворыць. А пра паслугіванне пры алтары нічого не гаворыцца. Права не гаворыць. Тут уже зноў такі канферэнцыя альбо нават дыцызіяльны біскуп. І мне здаецца, што і канферэнцыя яшчэ узгадала забарону прыняцця святой камуніі на руку. Гэта залежыць, так, наша канферэнцыя магчыма, так, бо гэта. Наогул, будучы ў гасцях, там дзе-небудзь у іншай краіне, нават людзі да нас, калі прыязджаюць, заўсёды бачна. І тут што вельмі важна. Важна гэта адзінства знаку. Так, то есть, калі, напрыклад, я прыязджаю ў іншы касцёл ці ў іншую краіну, іду да святой камуніі, бачу, што людзі, напрыклад, прымаюць яе стоячы. Гэта традыцыя парафіяльная, дыцызіяльная, не ведаю. Прымаюць стоячы. Я не магу сябе рабіць больш пабожным у кавычках, так, в укосе і кленчаць перад усім касцёлам. Вось паглядзіце, якія вы непабожныя, якія я пабожны. Не. Павінна быць адзінства знаку. Вось гэта самае галоўнае, што павінна. Таксама на руку, калі ў іншай краіне прымаюць святую камунію на руку, то трэба даць руку. Я разумею, а калі, напрыклад, да нас прыязджаюць, і мы ведаем, што нас забаронена, то што святару застаецца ў гэтым моманце рабіць? Ну, я удзяляю да вуснаў заўсёды. То, значыць, абавязвае не звычай... Мясцовае права. Мясцовае права. І гэты чалавек павінен таксама дапасавацца. Так. Бо ён у гасцях знаходзіцца. Дзякую шчыра, ксёндз Дмітрый, за вашу адкрытую сардэчнасць, за тое, што вы дзеліцеся з намі сваімі ведамі, за тое, што прыязджаеце да нас, не гледзячы на гэтае надвор'е, якое, ну, вось трохі супакоілася, гляжу ў акно. Дзякую шчыра, і маем надзею, што не раз яшчэ будзем сустракацца, а нашы дарагія радыёслухачы будуць таксама звяртацца да вас з пытаннямі, якія турбуюць вось іх у жыцці. Похвалёны Ісус Христос. З панам Богам. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.